зямлі і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, Маці, ты прыйшла з адным жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марыя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Святы Францішак, муж Божы, пакінуў бацькоўскі дом, адрокся ад сваёй спадчыны і выбраў жыццё ў беднасці, але Пан узвысіў яго і прыняў да сябе. Гэтымі словамі антыфоны на Новы год, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу, літургічны ўспамін святога Францішка Асізскага. Таксама сёння перажываем першую суботу месяца, калі ў асаблівы спосаб заносім нашыя малітвы праз заступніцтва Маці Божай, праслаўляючы яе беззаганнае сэрца. У хвіліне цішыні прадставім Пану Богу ўсе тыя нашыя інтэнцыі, малітвы, з якімі сёння прыходзім да алтара Пана. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і правіны. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ойча убогіх, Ты святому Францішку даў ласку з пакораю жыць у беднасці і так стаць падобным да Твайго Сына. Учыні, каб мы па прыкладу святога наследавалі Хрыста і ў любові і радасці паядналіся з Табою. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Чытанне кнігі прарока Баруха. Май адвагу, народзе мой, памяць Ізраіля. Вы былі прададзены язычнікам, але не для згубы. Вы былі аддадзены ворагам за тое, што выклікалі гнеў Бога, бо разгнявілі Стварыцеля вашага, прыносячы ахвяры дэманам, а не Богу. Вы забыліся пра вечнага Бога, які вас корміць, а таксама засмуцілі Ерузалем, які вырасціў вас. Таму што ён бачыў, як сыходзіць на вас гнеў Божы, і казаў: «Слухайце, суседзі Сіёна, Бог спаслаў на мяне вялікі смутак, бо я бачыў няволю сыноў маіх і дачок, якую спаслаў на іх Вечны. Я насычаў іх радасцю і адпусціў, а адпусціў з плачам і смуткам. Няхай ніхто не пацяшаецца з мяне, удавелага і пакінутага многімі, я апусцеў за грахі дзяцей маіх, бо яны ухіляліся ад закону Божага. Майце адвагу, дзеці, і клічце Бога, таму што той, хто спаслаў на вас гэта, будзе памятаць пра вас. Бо як, блукаючы, вы мелі намер аддаліцца ад Бога, так цяпер у 10 разоў больш прагніце навярнуцца і шукаць Яго. Бо той, хто спаслаў на вас гэтае зло, спашле вам вечную радасць разам са збаўленнем вашым». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан слухае малітву бедных. Пан слухае малітву бедных. Убачаць убогія і усцешацца, і ажыве сэрца тых, хто шукае Бога. Бо Пан слухае бедных і не пагарджае вязнямі сваімі. Няхай славіць Яго зямля і нябёсы, мора і ўсё, што рухаецца ў іх. Пан слухае малітву бедных. Паколькі Бог збавіць Сіён і адбудуе гарады Юды, і будуць жыць там і атрымаюць у спадчыну яго. Гэта будзе спадчынай патомства слуг ягоных, і тыя, хто любіць імя Бога, паселяцца там. Пан слухае малітву бедных. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Праслаўляю Цябе, Ойча, Пане неба і зямлі, бо таямніцы валадарства Ты аб'явіў дзецям. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. З духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час 72 вучні вярнуліся з радасцю і казалі: «Пане, нават злыя духі слухаюцца нас у імя Тваё». А ён казаў ім: «Я бачыў сатану, які падаў з неба, як маланка. Вось даю вам уладу наступаць на змеяў і скарпіёнаў, і на ўсю сілу варожую, і нішто не пашкодзіць вам. Аднак не радуйцеся таму, што духі слухаюцца вас, а радуйцеся таму, што імёны вашыя запісаны ў нябёсах». У той час узрадаваўся ў духу Езус і сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пане неба і зямлі, што Ты утоіў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў дзецям. Так, Ойча, бо так Табе спадабалася. Усё перададзена мне Айцом маім, і ніхто не ведае, кім ёсць Сын, апроч Айца, кім ёсць Айцец, апроч Сына, і кім ёсць Сын і і таго, каму Сын захоча адкрыць. І, звярнуўшыся асобна да вучняў, сказаў: Благаслаўлёныя вочы, якія бачаць тое, што вы бачыце. Бо кажу вам, што многія прарокі і каралі хацелі бачыць, што вы бачылі, і не ўбачылі, і чуць, што вы чуеце, і не пачулі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. З'яднаныя з Хрыстом, шчыра молімся да Нябеснага Айца ў патрэбах нашых і ўсяго свету. Молімся за папу Льва, знак еднасці Касцёла, каб усе вернікі былі адной сям'ёй. Цябе просім. Молімся за чалавецтва, каб яно шанавала законы прыроды, устаноўленыя Богам. Цябе просім. Молімся за францішканскія супольнасці, каб Пан Бог даваў ім шматлікія святыя пакліканні. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асабліва за памерлага ксяндза Яна Варанецкага, каб яны мелі ўдзел у супольнасці святых у небе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы празмерна не прывязваліся да часовых рэчаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і праз заступніцтва святога Францішка узмацні ў нашых сэрцах любоў да Цябе і бліжніх. Праз Хрыста, Пана нашага. Маці Божую ты пачуй, яе голас кліча нас, хай Сын у сэрцы пераменіць нашы ў гэты час. Зрабіце, што вам кажа Сын, увасобце веру чын. Слова Божае хай стане целам у кожным з нас. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Складаючы Табе ахвярныя дары, просім Цябе, Пане, каб Ты падрыхтаваў нашае сэрца да годнага ўдзелу ў таямніцы крыжа, якую так моцна палюбіў святы Францішак, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. З духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Францішкам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Тваё валадарства валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа мая. Праслаўляю з верай, Божа мой, Цябе. Ты пад відам хлеба скрыты для мяне. Табе маё сэрца пакараецца, прад Тваёю веліччу ўсё змяншаецца. Табе маё сэрца пакараецца, прад Тваёю веліччу ўсё змяншаецца. Нашыя пачуцці памыляюцца, толькі словы веры тут спраўджаюцца. Што сказаў Сын Божы, праўда вечная, слову Яго верыць справа пэўная. Што сказаў Сын Божы, праўда вечная, слову Яго верыць справа пэўная. Езус, я люблю Цябе, да Цябе імкнуся я. Цэлы свет Ты для мяне, хай імя Тваё праславяць усе. Езус, я люблю Цябе, да Цябе імкнуся я. Цэлы свет Ты для мяне, хай імя Тваё праславяць усе. Молімся. Божа наш Ойча, праз найсвяцейшы сакрамэнт, які мы прынялі, запалі ў нашых сэрцах агонь Тваёй любові. Учыні, каб мы, наследуючы дабрыню і апостальскую адданасць святога Францішка, служылі справе збаўлення ўсяго свету, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дзякуй вялікі ўсім за супольную малітву. Пасля благаслаўлення адбудзецца ружанцовае набажэнства. Запрашаем да супольнай малітвы. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О, найсвяцейшая гостыя, вядзі нас да нябесных брам. Трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам. Адзіны ў Тройцы Бог святы, Табе Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu, i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodna zaczęta. O mój Jezu, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Разважаем сёння радасныя таямніцы. Таямніца першая – звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. У шосты ж месяц Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл увайшоў да яе і сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана, і вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Chwała Ojcu i Synu, i Duchu Świętemu. О Мария, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам правін нашы, якім нас ад агню пякельных, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца другая, адведзены Паннай Марыі святой Эльжбеты. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшылася ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Напоўнілася Альжбета Духам Святым і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго». І сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, маім Збаўцы». Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Маліся за нас, то Цябе паратунку шукаем. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя: нараджэнне Езуса Хрыста. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першародна зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая: ахвяраванне Хрыста ў святыні. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закона Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Ерузалем, каб прадставіць перад Панам. Быў у Ерузалеме чалавек, імя якога Сімеон. Ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Вочы мае ўбачылі збаўленне Тваё, якое падрыхтаваў Ты перад абліччам усіх народаў». І сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць. І праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў». Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амен. Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. Хі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая. Езус знаходзіць у Ерузалімскай святыні. Засталося дзіця Езус у Ерузалеме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. І сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэтак? Вось айцец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami, błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu, i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodna zaczęta. O mój Jezu, прабач нам провины наши и заховай нас от огня пекельного, приведи все души до неба. Kyrie eleison, Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójca Jedyny Boże, Święta Maryja, Święta Bogorodica, Święta Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie laski Bożej, Macie miłosierności, Macie пречистая, Macie беззаганная, Macie непорушная, Macie невинная, Маці наймилейшая, Маці найцудоўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Панна наймудрейшая, Панна хвалы годная, Панна праслаўлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справядлівасці, сталіца мудрасці, прычына нашай радасці, святыня духоўная, святыня хвалебная, святыня слаўная пабожнасці, ружа містычная, вежа Давідава, вежа з косці слановай, залаты доме, каўчэг запавету, брама нябесная, зорка ранішняя, аздараўленне хворых, прытулак грэшных, суцяшальніца засмучаных, успамога хрысціянаў, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першародная зачатая, каралева ў неба ўзятая, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, каралева супакою, каралева Беларусі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца з трывалым здароўем душы і цела. І праслаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі мае ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Тваёй абароне аддаемся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. У Цябе, святы Юзафе, шукаем мы паратунку ў нашай нядолі. Звяртаючыся на дапамогу да Тваёй найсвяцейшай абранніцы Панны Марыі, з даверам просім таксама Тваёй апекі. Праз любоў, якая яднала Цябе з найсвяцейшай Багародзіцай, і праз Тваю айцоўскую апеку, якою Ты атуляў Езуса ў дзяцінстве, пакорна просім, глянь ласкава на спадчыну, якую Езус Хрыстус здабыў крывёю сваёю, і сваім магутным заступніцтвам дапамажы нам у патрэбах нашых. Прадбачлівы апякуне сям'і Божай, апякуйся абраным патомствам Езуса Хрыста. Адхілі ад нас, мілы Ойча, усялякія памылкі і спакусы. Магутны наш абаронца, прыйдзі да нас ласкава з нябеснаю дапамогаю ў гэтым змаганні з сіламі цемры, і як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагарджала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы Касцёл Божы ад варожых нападаў і ўсялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёй дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожнай, атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молімся. Пане Божа, мы з вераю вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас, з Дзевы Марыі быў замучаны на крыжы, прысутнічаў на свяцейшым сакраменце, дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка, вечна, хай будзе вечна, Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падзяка, вечна, хай будзе вечна, Езус сваю маці нам аставіў, каб звяртацца да яе маглі, агарне цябе сваёй апекай, нас чакае, каб мы ўсе прыйшлі. Да Марыі прыйдзі, да Марыі, ёй свае праблемы раскажы. З радасцю яна цябе чакае ў кожны час і жадае выслухаць цябе. Да Марыі прыйдзі, да Марыі, ёй свае праблемы раскажы. З радасцю яна цябе чакае ў кожны час і жадае выслухаць цябе. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.